таких моих выступов на 11-м блокпосте и песня. Да, значится, да, гэта доўгачасовы агнявы пункт. Трошки. Канцовы прыпынак да машинаў і ўзварушана азвалася струна. Зона шэрая наўсцяж перад вачыма, вакол вырвы шансы да вайна. Яшчэ учора пацалункі пакіданай, а цяпер адданы шчарбатыя дамы. Між снарадамі, з заранымі садамі у твар шэрацца нібыта чарапы. І звязовы не для камер у гуморы вымавіў, як рымнула бліжэй. Пойдем да блокпосту пагаворым, дзе будзе ў шуфлік нас змятаць прасцей. Размаўлялі і пасля канцэрту ён паказаў на сохлыя лаўжы. Не прыбраны там за 300 метраў іхны снайпер стыднітва ляжыць. І было на розвід слава Украіне, і франтавыя не нагрэліся ў руцэ, калі адказам ад удзячных пабратымі прагучала нашая жыве. Ад'язджаў ракадаю знаёмай, курэў у вочы, ці то был, ці дым. А ўслед саланечнікі глядзелі з поля вачыма тых, каму не стаць старым. Мне ўслед саланечнікі глядзелі з поля вачыма тых, хто стаў навечна маладым. Мне ўслед саланечнікі глядзелі з поля вачыма тых, хто стаў навечна маладым.